Зямля наша. Белапінныя бярозавыя гаі. Сінявата асмужаныя хвойнікі на ўзгорчатых прасцягах. Нясціхны шэпт чаратоў на пінскіх балотах. Старадаўнія сцены Віцебска і Турава. Новая, велічная краса мінскіх і гомельскіх вуліц. Спакойна, мірна веюць вятры над тваімі палямі, над рэкамі тваімі. Харошая, цудоўная ты пад гарачым паўдзённым сонцам. Уся ў ззянні, уся ў буйным свеце. Але прайсці па сцежках, па траве тваёй і ўбачыш яшчэ з краю ў край іржа асколкаў. Раны, рубцы незарослых акопаў. Яшчэ нібы патыхае з лесу дымам партызанскага вогнішча. Яшчэ нібы не заціх стогн пачарнелай ад гора удавы. Шабуніха стала. Грэбелька раптам абрывалася. Далей была твань. Жанчына зморана паглядзела наперад. Сухі беражок віднеўся не бліжэй, як за сотню крокаў. Людзі, што ішлі туды, грузлі ў твані ледзь не да пояса. Аўдоцця з жалем зірнула на дачку, як бы для таго, каб пераканацца, ці пройдзе тая. Загадала хлопцу, старэйшаму свайму: «Андрэй, стань з таго боку, вазьмі Вольку за руку, памагаць будзеш ёй, цыц ужо ты!» Строга сказала малому, які нясціхна вёў за спіною. Аўдоцця мацней сціснула тонкую руку дзяўчынкі, перасільваючы стому ў нагах, да і ва ўсім целе, маўкліва ступіла следам за ўсімі. Ногі адразу ўехалі вышэй каленяў у мяккую цеплаватую гушчу. Неўзабаве яна адчула галлё. Гэта былі, відаць, рэшткі з разбітай ці размытай грэбелькі. Лезлі па твані марудна. Твань абхоплівала Вольку амаль да грудзей. Дзяўчынка, змучаная, знясіленая, раз-пораз спынялася, крывілася, хацела заплакаць, ледзь стрымлівалася. Але Андрэй падбадзёрваў яе. «Хіба гэта балота? От мы на тым тыдні рыбу лавілі, дык заходзілі аж па шыю, і то нічога». Выбраўшыся на сухі грудок, шабуніха, не спяшаючыся, выцерла пот з лба, павярнулася назад, глядзела нерухома удалеч. На твары з рэзкімі, амаль мужчынскімі рысамі, з плямамі засохлай крыві і гразі быў адзін застылы выраз трывогі і зморанасці.